творца сусветаў. І, як вядома, сэрцаў малых, ці ты перапыніш все гэта, што выбівае дых тых, хто ўжо ў жорнах, і тых, хто іх жарэ, тых, каму нібы ўсё роўна, і тых, каму быццам не. Ці ты наведаеш, ойча, у гэты скалечаны час? Зламаныя косткі тройчы зрасліся няправільна ў нас. Владар сусветаў, ці ты перапыніш, спыніш всё гэта? І трэба трываць і трымацца, трэба быць як трава. Мужчына — вольная каса, жанчына — узважце два. Так выжылі, бо умелі хінуцца і гэтак, і так. Вось мазалі на каленях, на языку гузак. Але ці гэтакім, ойча, ты планаваў наш край? Косткам зламаным тройчы зноў крыла зрасціся не дай. Магутны творца, загляне ці не,